спраў работнікаў-камунальніка хапае зімой і летам. А з мінулага панядзелка ім на дапамогу прыйшлі байцы студатрада «Фарбы-3» імя Героя Савецкага Саюза Фёдора Каўрова. Юнакам і дзяўчатам прадпрыемства выдзеліла спецадзенне, правялі інструктаж і на рабочыя ўчасткі. Лакацыі змяняюцца кожны дзень. Выканалі одну работу, адправіліся на другую. У адзін з дзён група дзяўчат высадзілася працоўным дэсантам для скульптуры Богородицы, каб навесці парадак на клумбах. Я окончила второй курс Лидского колледжа по специальности начальное образование. Летом на каникулах приехала к родителям, решила подработать, записалась в студотряд. Нас приписали к коммунальнику. Выполняем различные работы. В принципе, работать несложно. Главное стараться. Заработанные деньги потрачу на подготовку к новому учебному году. Працуюць байцы студатрада пад кіраўніцтвам вопытных работнікаў прадпрыемства. Апошнія задаволены і дапамогай, і якасцю работ сваіх падапечных. Сегодня со мной работает 4 девочки из студенческого отряда. Работу они свою понимают. Занимаемся мы прополкой. Все, что скажешь им, они выполняют. Стараются очень. Между собой дружные. У будатрад «Фарбы-3» запісаліся 20 юнакоў і дзяўчат. Гэта школьнікі, навучэнцы каледжаў і студэнты. Яны папрацавалі ўжо на добраўпарадкаванні зоны адпачынку на рацэ Уша. Цяпер наводзяць чысціню ў гарадскім парку, падмятаюць дарожкі і прыбіраюць апаўшае сухое галлё з дрэў. Займаюцца дробным рамонтам лавак, праполваюць клумбы. У пагожыя дні фарбуюць малыя архітэктурныя формы. Знаходзіцца работа непасрэдна і ў Зеленгасе, дзе патрэбны догляд раслінам і кустарнікам. А некаторыя з байцоў, адпрацаваўшы адну змену, вырашаюць запісацца ў будатрад з іншым профілем дзейнасці. На данный момент у нас уже отработало 17 студенческих отрядов, абсолютно разные направленности, абсолютно разные виды деятельности. Планируем трудоустроить до конца лета еще примерно столько же. Принимающих организаций достаточно, тоже разные направленности. Это и наши воспитательные оздоровительные лагеря «Иволга», «Лесной», санаторий, Академия здоровья. Ребята у нас, наши медики, работают на базе нашей центральной районной больницы. Также работают в коммунальнике, в лесхозе. Еще одна принимающая организация у нас появилась, так как сейчас идет уборочная кампания. Это селевцы, ребята будут помогать тоже собирать, подгартывать зерно. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.